каб яшчэ такое пасціраць. Топа, у цябе няма больш адзення? Успомні, можа, ўсё ж такі нешта засталося? Ды няма больш нічога. І на што я толькі згадзіўся на гэтую твою генеральную сцірку? Затменне нейкае найшло. Вось як цяпер калыханку весці? У ручніку? Добрый вечер, сябры мае. Ой, прывітанне, феечка. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Усім салют. А я гляжу, у вас стирка. Генеральная стирка. Ой, феечка, а давайте я и вашу сукеночку постираю. Не згаджайцеся, а то і вы ў ручніку апынецеся. Яна толькі пачынае з адной рэчы, а потым усё з сябе зняць прыйдзецца. Не, Яночка, дзякуй. Я сама свои сукеночки стираю. І правильно робіце. Топа, помолчи. Я, феечка, тут до працы прывучаюся, а Топа увесь мой творчий энтузиазм гасить. Паглядзеў бы я, як ты радавалася, калі б у цябе ўсё адзенне мокрым было. Одежа твоя высохне, а я затое у маўпу не ператваруся. Што? Што ты яшчэ придумала? Вось глядзіце. Так. Усім вядома, што праца маўпу у чалавека ператварыла, так? Так, и что? А тое, што калі мы не будзем працаваць, дык адбудзецца наадварот, мы ўсе маўпамі станем. Ой, і я? Вядома, калі лайдачыць будзеш. Караул! Не хочу стать мавпой, не хочу скакать по деревах и есть одни бананы. Я мед люблю. Топочка, супокойся. Ну, як тут супокоиться, коли я вчора полиновался и цацки не прибрал, а сегодня малявал, воду пролил и не вытер. Во! Добра, што ты гэта разумееш. Значыць, усё можна выправіць. Не-а! Нельга, феечка! Працэс пачаўся. Які працэс? Твайго ператварэння у малпачку. Ой, Федька, худенько мне одежду сухую начаруйте, коли ласка, вельми вас прошу. Ну, добра, Топочка, толькі не хвалюйся ты так. Ой. До, ре, ми, фа, соль, си, адзенне для Топы ты прынясі. Ой, поглядите, у меня хвостик у малпочки не пачаў расці. Пакуль што не. Ой, это добра. Так, Феечка, Янка, загадывайте, что мне зрабіць трэба. Можа, пыл выцерці, а? Я зранку вытирала. А ну тады, давайте подлогу помыю. Яна у нас чистая, бо я мыла. Да что ж такое? Так несумленно. Янка ўсё перарабіла, мне нічога не пакінула. Хоча, каб толькі я малпай стала. Да нічога я не хочу, просто цябе не допросішся. Лягчэй самой зрабіць. Это раней так было, калі я пра малпу не ведаў. Зараз усё інакш будзе, абяцаю. Гэта добра, што вы з самага маленства да працы прывучаецеся. Я, калі была дзяўчынкай, заўсёды бацькам дапамагала. Феечка, а парайце, што можна такога зрабіць, каб матулі лягчэй было? Я лічу, што цацкі павінны прыбіраць толькі дзеці. Ага, а яшчэ? А яшчэ можна посуд памыць за сабой і за бацькамі. Я зараз так і буду рабіць. А я придумаў сабе яшчэ адну працу. Якую? З заўтрашняга дня усё смецце будзе маім, абяцаю. Што? Ну, я ў сэнсе, што я выносіць смецце буду. Малайчына, Топа. Ага, я такі. Толькі добра было б, калі б за маю працу мне што-небудзь давалі. Што ты маеш на ўвазе? Ну, вось глядзіце. Дарослыя за працу сваю грошыкі атрымліваюць, так? Вядома. А вось каб і мне, ну няхай не грошыкамі, ну цукерачкамі плацілі па... Прыбраў цацкі, трымай, Топачка, цукерачку, памыў посуд, яшчэ адну трымай, і так бясконца. Хитранькі, а просто так, без цукерачак не можаш? Чаму не магу? Магу. Але ж цукерачкі былі б дадатковым стымулам. Ой, а я
один выпадок успомнила про тебе, Топочка. Нешта цікаве. Ага, пам'ятаєш, як ти однойчі на дачі узявся прополоть градку з морквою? Ой, Яночка, не розказуй. Ой, а мне так цікаво. Ти сам полов градки? Не може бути. Може, тільки тоді одна неприємність здарилася. Якая? Соромно сказати. Ти всю моркву з'їв. Прийшлося. Да ні, усе не так було. Спочатку Топа замість пустозілля моркву повиривав і раблитав одним словом. Це випадково Ну відбулося. так. А потім він сказав, що зайці прибігали і гэта зробили. Схитрив, значиться. О, була справа. Але я праз некаторы час сознаўся. Добре, що правду сказав. Правду сказати завсёди лепш, чим видумлять нешта, викручуватися. Правильно, я так заўсёды роблю. І я буду старатися жити без хитрых. А я вельмі радая, што вы пачынаеце разважаць на гэтыя тэмы і прывучаеце сябе да працы з дзяцінства. Спадзяюся, наші маленькія гледачы таксама дапамагаюць сваім бацькам. А я ўпэўнена ў гэтым. А можна мы зараз мультик поглядзім? Так хочется. Ой, і мне! Вядома, можна. Глядзім. Ну вось, пасля добрага мультфільма час да сну рыхтавацца. Сябры, тыя, у каго цацкі яшчэ не прыбраныя, прыбярыце іх, калі ласка. І яшчэ не забудзьцеся сваіх бацькоў пацалаваць. І пажадаць ім добрай ночы і казачных сноў. Мы вам таксама жадаем таго ж. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваши няты закрывай. Бай.